Як зараз мусіць быць чуваць. Зараз пераключым. О, цудоўна. Фу, намучыўся я, канешне, купіў HDMI кабель. Тихо. Купіў HDMI кабель для того, каб палепшыць якасць трансляцыі, каб яшчэ было прыгажэй і лепей, і карцінка лепшая, бо зараз ўжо усе хочуць карцінку. Прамудохаўся з ім тут немаведама колькі часу і так не смог наладзіць. OBS, вот эта прога моя, психі свае показывала. І, карацей, это такі гемаррой, вы не можете сабе уявіць. Но я буду спрабаваць працягваць гэтыя спробы палепшыць якасць, таму што гэтага хочаце вы, мае гледачы, мае таварышы, таму як-небудзь выдзелю час адмыслова. Но зараз, бачыце, я спрабаваў перад стрымам гэта зрабіць, і гэта прывяло да таго, што не паспеў своечасова пачаць стрым. Так, бачу, што ўжо 20 гледачоў у нас. Значит, мне не падабаецца перасвет лёгкі. Вот так зробім. 20 гледачоў. Вітаю вас усіх, сябры, дзякую всім, хто далучыўся, хто дачакаўся і прыйшоў такі, нягледзячы на ўсе тэхнічныя праблемы. Таму час у нас не шмат, яшчэ, крый Божа, разрадзіцца батарэя у меня на камеры, таму мы пачынаем адразу з месца ў кар'ер. Так, план у нас сёння такі. Спачатку навіны, якія вы маглі прапусціць, пасля чаго мы пагаворым пра Іран, што там сёння адбылося, а падзеі былі, якія вартыя нашай увагі. Пасля чаго абмяркуем нашу сённяшнюю тэму нумар 1, гэта што адбываецца з Зеленскім, з Беларусю, з Лукашенко, з дагаварнікамі, недагаварнікамі з нагоды гэтых рэтранслятораў і як на гэтую сітуацыю рэагуе беларуская дэмакратычная супольнасць. У прамежку між усім гэтым я буду, канешне, чытаць ваши паведамленні ў чаціках, у прамежках між блокамі, а пакуль што запрашаю вас, сябры, прашу, калі ласка, падзяліцеся гэтым стрымам з сябрамі, знаёмымі, кіньце какія-нибудь чацікі сваім таварышам. Калі вы ў Беларусі, рабіце гэта з асцярожнасцю, бо ехаць вам на суткі дзеля майго стрыма абсалютна не абавязкова. Так, все пішуць чутна, вітаюцца 23 гледачы, нічаго себе, які у нас аншлаг. Так, дарога, салют, я на рыбе другі дзень, рыбы налавіў, абгарэў, накупаўся, валяюся. Малайчына, толькі адпускай рыбу, калі ласка. Так, поехали, сябры. Значыцца, навіны, якія вы маглі прапусціць. Паводле звестак на студзень, красавік 26 году, амаль 25% беларускіх кампаній працавалі сабе на страту. Гэта найбольшы паказчык за апошнія 7 гадоў. Чвэрць кампаній стратныя. Вы уяўляеце сабе такое? А гэтым паведамілі не экстрэмісцкія СМІ, а ніхто іншы, як міністр эканомікі. Найгоршая сітуацыя ў Мінску, дзе цэлыя 30% прадпрыемстваў стратныя. Аб чым гэта гаворыць? Гаворыць аб тым, што луканоміка неэфектыўная, што свабодны рынок ён працуе лепей усё ж такі, чым планавая эканоміка з ручным кіраваннем, па той простай прычыне, што пры свабодным рынку стратныя прадпрыемствы банкруцяцца і пераўтвараюцца ў нешта новае. Працаўнікі на іх ідуць працаваць туды, дзе іхнія навыкі запатрабаваныя, а тыя, хто ўкладаўся гэтыя прадпрыемствы, перанакіроўваюць капітал туды, дзе ён прыносіць прыбытак, а не страты. Аднак гэтыя прадпрыемствы стратныя працягваюць існаваць на датацыях з бюджэту, дзеля чаго? Дзеля сацыяльнай стабільнасці, таму што выгнаць людзей на вуліцу ў лукашэнкаўскай парадыгме, гэта значыцца стварыць палітычную праблему. Ну, у чым яны часткова і правыя. І таму у нас застаюцца чвэрць прадпрыемстваў стратныя з абсалютна прадказальнымі вынікамі для эканомікі. У Смаленскай вобласці на трасе Мінск-Масква увялі абмежаванні на продаж паліва 20 літраў у адзін бак. Пра гэта паведаміў Mayday Team сёння 26 чэрвеня. Паводле словаў гэтага канала, на тэрыторыі Маскоўскай вобласці на АЗС ужо дзейнічае абмежаванне у 50 літраў, то бок можна заправіць поўны бак, але пры ўездзе ў Смаленскую вобласць ужо можна заправіць толькі 20 літраў. Таксама цікавая градацыя, правда? Значыцца, масквічам трэба больш, чым смалянам. Стаўленне такое, да? Цікавае. Все расіяне раўны, але некаторыя раўнейшыя.
Вось. І отпуск паліва ў каністры пры гэтым і ў любыя іншыя ёмкасці забаронены. Ну што, аб чым гэта кажа? Чакаем наплыву расійцаў у Беларусь за палівам. Не то, што за танным палівам, а ўвогуле за палівам. Вось. На афіцыйным сайце Святланы Ціханаўскай апублікавалі канцэпцыю прыцягнення да адказнасці за рэпрэсіі ў Беларусі, якая была падрыхтавана юрыдычнай камандай офіса. Дакумент апісвае, як у будучай дэмакратычнай Беларусі могуць расследавацца грубыя парушэнні правоў чалавека ў Беларусі, учыненыя пасля 2020 года. Асаблівая ўвага ў канцэпцыі надаецца перспектыве стварэння гібрыднага трыбунала для Беларусі, які аб'яднаў бы нацыянальнае правасуддзе з міжнародным удзелам і досведам. Такі механізм мог бы стаць найбольш рэалістычнай мадэллю судовага пераследу асоб, адказных за найбольш цяжкія злачынствы, лічаць у офісе Ціханаўскай. Вось так коротенька вам гэты дакумент. Я азнаёміўся з ім збольшага. Што трэба адзначыць з пунктаў, якія мне спадабаліся, гэта прыцягненне міжнародных экспертаў і інстытутаў для падрыхтоўкі суддзяў і пракурораў. Гэта я лічу важна, таму што назапашаны пэўны досвед, і таму што у каго нам яшчэ вучыцца, як не у дзяржаў, у якіх ёсць паспяховыя рэалізаваныя паспяховыя кейсы пабудовы прававых інстытутаў. Правільна, у кагосьці нам трэба вучыцца, бо ў Беларусі сваіх дэмакратычных інстытутаў не сфарміравалася гістарычна, на жаль. Гэта праграма абароны сведкаў. Пабачыце, яна спатрэбіцца, калі мы пачнем асабліва сілавікоў прыцягваць да адказнасці за тое, што яны зрабілі. І недапішэнне нейкага прымірэння за спінамі ахвяр, пра што часто зараз гавораць, правда? Так і напісана ў дакуменце. Правы ахвяр на ісціну, справядлівасць, эфектыўныя сродкі прававой абароны і пакрыццё шкоды неадчужальныя і не могуць быць абмежаваныя або ігнаравацца дзяржавай, уключаючы выпадкі, калі такія абмежаванні абгрунтоўваюцца воляй большасці, гатовай прымірыцца або імкненнем да хуткага прымірэння. Іншымі словамі, яны гавораць, што нават калі, образна кажучы, 60% беларусаў па сацыяльных апытаннях будуць казаць, што давайце прабачым, перавернем старонку, рабіць гэтага будзе нельга, што я цалкам падтрымліваю. Таксама цытата такая: недапушчальнасць амністыі ў абмен на прабачэнне і прымірэнне. Працэсы нацыянальнага прымірэння ці палітычны кампраміс не вызваляюць дзяржаву ад міжнародна-прававога абавязательства прыцягваць да адказнасці за грубыя парушэнні правоў чалавека. Законы аб амністыі ў адносінах да асобаў, якія датычныя да гэтых злачынстваў, павінны быць выключаныя як несумяшчальныя з міжнароднымі стандартамі. Ну і таксама там у гэтым дакуменце нагадваюць, што тэрмін даўніны у прынцыпе не існуе да міжнародных злачынстваў у сферы правоў чалавека. У тым ліку да злачынстваў супраць чалавечнасці ён таксама не прымяняльны. Ну і нагадваюць пра маштаб: 65 000 затрыманых на жнівень 2024 года і 3300 выпадкаў зафіксаваных катаванняў. Мне асабіста імпануе такі падыход менавіта з пункту гледжання міжнароднага, бо ён ссоўвае фокус з выключна беларускай праблемы на агульнасусветную. Бо мы ж не адзіная краіна, правда, у якой пануе дыктатура. І мы тады, если мы пойдзем на гэтае прымірэнне, усеагульную безумоўную амністію, які мы прыклад пакажам іншым дыктатарам, іншым тыранам: забівай, катуй, што хочаш рабі, ну ўсё роўна потым будзе замірэнне прымірэння. Так? Трэба заўсёды, як бы нам не хацелася хутчэй усё забыць, замесці пад дыван і пачаць новае жыццё, трэба заўсёды памятаць пра тое, якія твае дзеянні, які прынясуць вынік у міжнародным маштабе. То бок заўсёды глядзець крыху шырэй, крыху маштабаванні, не разглядаць усё, што робіцца, толькі выключна са свайго нацыянальнага пункту гледжання. І гэта ёсць у дакуменце, мне гэта вельмі спадабалася, таму што я сам прыхільнік глобальнага свету, прыхільнік глобалізацыі. Я думаю, гэта важна, каб мы заўсёды памяталі пра тое, што акрамя нас ёсць яшчэ іншыя краіны, ёсць астатні ўвесь свет, і кіраваліся таксама гэтымі думкамі. Яшчэ дарэчна будзе заўважыць, што юрыстамі офіса некалькі месяцаў таму была таксама падрыхтаваная канцэпцыя люстрацый
на час дэмакратычнага транзіта. Тут трэба падкрэсліць, многія блытаюць рэпрэсіі з люстрацыямі. То бок прыцягненне да крымінальнай адказнасці адказных за парушэнне правоў чалавека это не люстрацыі. Люстрацыі гэта проста не дазвол старым элітам старога рэжыма занимаць пэўныя пасады і заставацца ва ўладзе падчас дэмакратычнага транзіту. Ось. У гэтым дакуменце яны тлумачаць, навошта патрэбная люстрацыя, коротка аглядаюць вопыт іншых пасавецкіх краінаў і мадэлі пераходнага перыяда. Ужо ў дакуменце, што датычна люстрацыі, некалькі месяцаў таму зробленых, яны прапануюць стварыць орган, які будзе займацца праверкай дадзеных дзяржслужачых, якія падпадаюць пад люстрацыю. Это будзе люстрацыйнае бюро ў Інстытуце нацыянальнай памяці. 4 этапы люстрацыі яны гавораць. Першая это праверка суддзяў, самая першая важная яшчэ да таго, як пачнуцца ўрэшце люстрацыі, таму што судовы апарат на першым месцы адчуваецца рука прафесійнага юрыста, які да гэтага руку прыклаў, ён разумее важнасць судовага апарата для прававой дзяржавы. Самадэклараванне ўсіх бягучых дзяржслужачых, якія зараз знаходзяцца на сваіх пасадах, каб яны самі напісалі пра сябе ступень свайго ўдзелу ў мажлівых злачынствах і парушэннях правоў чалавека і неправавых дзеяннях. Пасля чаго гэтае бюро праводзіць праверку дэкларацый, пасля выносіцца рашэнне аб адпаведнасці ці неадпаведнасці кожнага канкрэтнага чыноўніка свайго месцу. Многія скажуць, што навошта эта канцэпцыя, это вся какая-то цігамоціна прававая, нам трэба Луку спачатку перамагчы, што за дзялёжка шкуры незабітага мадзведзя. Тут я не соглашуся, не пагаджуся з гэтымі людзьмі. Чаму гэта важна? Па-першае, не будзе змарнаваны час на распрацоўку ўсей гэтай сапраўды цягамоціны, марудных гэтых нецікавых дакументаў падчас дэмакратычнага транзіту. Калі ў нас, паверце, будзе чым заняцца. Часу будзе ў нас вобмаль, а задач вышэй за дах. А нас так ужо ўсё гатова, толькі ў парламент прыняў, пагналі. Па-другое, гэта дапаможа пазбегнуць самасуду і непатрэбнай напружанасці ў грамадстве. Калі не будзе распрацаваных механізмам прыцягнення да адказнасці, люстрацыі, нас чакаюць выпадкі самасуду, гвалту, а гэта прамы шлях да грамадзянскага несупакою і ў горшых выпадках нават грамадзянскай вайны. Нам гэта не патрэбна. Канешне, мы все вельмі любім украінцаў, але такое вот паўтараць, як ва ўкраіне, з закідаваннем у сметніцу, са станаўленнем на калені под стволами перед натоўпам, нам гэта не трэба, я так лічу. Все мусіць быць по законе. Никаких это вот гвалту демонстративного. Взяли, привели, кайданы надели, СИЗА, суд, колония. И едь, адбывай свой тэрмін. По законе все мусіць быць. Чаго мне не хапіла ў гэтых документах, крышачку крытыкі. Па-першае, чаму толькі подкрэслена пра гвалт і парушэнне правоў чалавека пасля 20-го года. А што до 20-го года людзей не катавалі, не было забойстваў палітычных, не было збіццяў, было. Чаму не акрэслены гэты момант? Ну, ці, мажліва, я не пабачыў, неуважліва чытаў, не ведаю. Ну і мне не хапіла таксама досведу лацінаамерыканскіх дыктатур. Толькі вось Чэхія, Польша, Літва, Латвія, гэта все, канешне, добра, бо гэта нам блізка, але мы маем шэраг дыктатураў, вельмі падобных па сваёй структуры, па свайму менталітэту, калі можна так выразіцца, да беларускай, менавіта ў краінах Лацінскай Амерыкі. І там якраз такі у большасці і не адбылося ніякай ілюстрацыі, не адбылося ніякага пакарання гэтых злачынцаў, а якраз такі былі вось гэтыя беспантовыя прымірэнні. Я б хацеў, каб іхні досвед таксама быў прааналізаваны, хаця я разумею, што гэта вялізны кавалак працы. І нам важна таксама ў такіх дакументах неяк пазначаць меры па пераадоленню супраціву вось гэтага старога класу, які безумоўна будзе супраціўляцца любым спробам люстрацыі, любым спробам адкрыць архівы, спробам прыцягнуць іх да адказнасці, як гэта было ў той жа Украіне. Там з такім супрацівам сутыкнуліся гэтай ілюстрацыі. Ого-го, паверце мне, это было рэальна праблематычна прыцягнуць да адказнасці і таксама проста скаварнуць гэтых дзяржаўных пасадаў чыноўнікаў, якія сядзелі пры Януковіча. Колькі спатрэбілася часу, каб гэтых амапаўцаў, беркутаўцаў, якія расстрэльвалі людзей на Майдане, прыцягнуць да адказнасці, пераадольваць вялікі супраціў пад вялікім грамадскім ціскам, гэта ўсё рабілася. Хочацца таксама, каб былі акрэсленыя нейкія механізмы, як мы гэтага даб'емся. Так, пагляджу зараз чацік і пераходзім да Ірану.
Так, дарога прызнаўся тым, што ён паедае рыбу. Ну, нічога, мы яго не будзем асуджаць за гэта. 33 гледачы, вітаю ўсіх, хто ўжо далучыўся. Іран. Ну, што адбылося ў Іране за гэты тыдзень? Значыцца, Ізраіль і Ліван падпісалі мірную дамову. Хізбала прызнала яе несапраўднай і сказала, што будзе лупіць далей па ізраільскіх аб'ектаў столькі, сколькі хоча. Гэта, канешне, прамы пралог да працягу вайны з Хізбалой. 26 чэрвеня і так Іран атакаваў гандлёвае судна. У адказ на гэта ЗША ударыла па горадзе Сірык на беразе Армузскага праліва. Трамп у чарговы раз абурыўся, сказаў, што парушылі перамір'е. А Джей Ді Вэнс сказаў, што що за дела, чаму вы замест таго, каб калі вас не задавальняе умовы перамір'я, чаму вы замест таго, каб патэлефанаваць і сказаць, давайте зменім умовы, чаму вы адказалі гвалтам. Violence will be met with violence, ён сказаў. Ну, прабачце, для мяне гэта смешныя пагрозы. Каму вы пагражаеце іранцам? Это, ну, прабачце, іранскаму рэжыму, якому вообще плеваць на ўсе дамовы, якому плеваць, это дзяржава-тэрарыст, ім абсалютна плеваць на будь-якія дамоўленасці і на свой імідж у свеце. Таму казаць ім, ну мы вам адкажам гвалтам пасля таго, як вы іх уцюжылі 2 тыдні этымі ракетамі, ну гэта выглядае неегла. Агулам уражанне такое, што іранскі рэжым гэтым нападам на караблі ў Армузскім праліве ў чарговы раз прынізіў ЗША, казаў, мы будзем страляць, мы будзем перакрываць і наплюём на ўсе дамоўленасці. А што вы нам зробіце? Ну вот што? Ну, то бок яны гатовы ахвяраваць жыццямі сваіх грамадзян, яны гатовы ахвяраваць свае інфраструктуры і далей будуць перакрываць гэты праліў. І то бок я казаў і працягваю казаць, што вось гэтае вось пагадненне это все лухта. Як бы. І мне падаецца, у такім стане можа сітуацыя працягвацца даволі доўга. Ні мір, ні вайна. Эти ударылі дронамі па караблю, іранцы маю на ўвазе. У адказ ударылі амерыканцы. І вось такое будзе перыядычна адбывацца і незразумела, можна праходзіць праз гэты Армузскі праліў ці не можна. Яны будуць па максімуму выкарыстоўваць гэтае сваё перавагу свае становішча, блакіроўку праліва проста каб ціснуць на сусветную эканоміку, а тая у сваю чаргу ціснула на кіраўніцтва ЗША. Што можа змяніцца? Я думаю, штосьці можа змяніцца пасля выбараў у кангрэс у лістападзе. Да лістапада мяркую, калі не будзе нейкая геймчейнджера, як да прыкладу рэзкага кроку з боку Ізраіля, да лістапада ось такое, падаецца, будзе працягвацца. Паглядзім, ці спраўдзіцца мой прагноз. А ўжо пасля лістапада, пасля выбараў у кангрэс, калі зменіцца баланс сілаў у кангрэсе, а таксама калі калі Трамп адчуе за сабой падтрымку, і это будзе адзін варыянт. Калі не адчуе, будзе кангрэс дэмакратычны, гэта іншы варыянт, але ўжо пасля гэтага можна чакаць, што хтосьці вырашыцца ў рэшце рэшт закрыць гэтае пытанне, а не вось гэтую вось дурацкую сітуацыю трымаць. Ну, закрыць гэтае пытанне, маю на ўвазе нармальныя высілкі па змене рэжыму ў Іране, а не вось гэта вось беспантовае, што яны зараз муцяць. Ну і цікава, што ў Іране ў сваю чаргу працягваюцца пратэсты, пакуль што не палітычныя, хаця ў такіх аўтарытарызмах звычайна любы пратэст гэта палітычны пратэст. Сёння група студэнтаў магістратуры і аспірантуры ісламскага універсітэта Азад у Тэхеране выйшла на пратэст. Яны сабраліся каля цэнтральнага ўвахода універсітэта і выступалі супраць правядзення экзаменаў у вочным фармаце. Глядзім відэа. І цікава, што кіраўніцтва універсітэта пайшло ім на саступкі, пагадзілася перанесці экзамены на 20 дзён, аднак студэнты заявілі, што будуць працягваць пратэсты да поўнай адмены вочных экзаменаў. Чым ім не спадабаліся вочныя экзамены, я дакладна не ведаю, але ну, калі яны пратэстуюцца, значыцца так патрэбна.
Так, не тое, это у нас папажа будзе. Ну і перад тым як мы перайдзем да асноўнай тэмы нашага стрыма сённяшняга, гэта ГРУ супраць Лукашэнкі, як я бачу, як мне гэта падаецца, хвілінка рэкламы. Напэўна, у кожнага з вас у жыцці бывалі моманты, калі боль, страх і адчай накатваюць з усіх бакоў і становішча падаецца безвыходным. Быў такі перыяд у жыцці і ў мяне, і нават не адзін. Але з найбольшай сілай безлітаснасць лёсу я адчуў у гарадзенскай крытай, калі знаходзіўся ў тамтэйшых адзіночных камерах. Прайшоўшы праз гарадзенскую турму, я напісаў кнігу, якая так і называецца «Апавяданні з кішэняў. Гарадзенская крытая ў імёнах і тварах». У ёй я не проста распавёў аб тым, як я сядзеў, што там са мной адбывалася, але падзяліўся сваім досведам выжывання у бадай самых жорсткіх і суворых умовах майго жыцця. Я распавёў аб метадах псіхалагічнага ціску, якія выкарыстоўвае адміністрацыя гэтай установы. Распавёў аб тым, як я даваў рады таму псіхалагічнаму і фізічнаму тэрору ў гэтым жахлівым месцы, дзе пануе гвалт, а людзі паміраюць рэгулярна, літаральна на тваіх вачах. І ўсё, што напісана там, мае сябры, напісана не столькі для таго, каб мяне пашкадавалі ці ў чарговы раз распавесці, што такое беларуская турма, падаецца, усе ўжо аб гэтым ведаюць. А хутчэй для таго, каб, скарыстаўшыся маім досведам, вы змаглі пераадольваць цяжкасці і ў сваім жыцці, змагацца, перамагаць, а мажліва і ўбачыць штосьці ў сваім жыцці іншымі вачыма. Замовіць гэтую кнігу можна на маркетплейсе Камароўка у маёй інтэрнэт-краме Radix Lab, адрас якой вы зараз бачыце на экране. Альбо купіць у Вільні у кнігарні Кропка, у Варшаве у Цэнтры беларускай салідарнасці. Гледачы з Беларусі, калі вы хочаце прачытаць гэтую кнігу, вядома, на дадзены момант я не магу яе вам прыслаць, але вы можаце напісаць мне ў паведамленні канала, у маім тэлеграм-канале, і я вышлю вам электронную версію. Калі ласка, будьце побач і ніколі не губляйце надзеі, як не губляў я і я. Будзем разам. Ну што, сябры, а зараз пераходзім да разгляду аперацый, якія зараз здзяйсняюць у дачыненні да Лукашэнкі, як мне падаецца, не толькі Зеленскі і ГУР, але Пуцін і ГРУ. Адсочваем храналогію падзеяў, як звычайна. Спачатку атрымалася вельмі цікавае выказванне Канапацкай. Зараз я вам его працытую. Ну, не цалкам, канешне, Ганна Канапацкая, хто забыўся, гэта кандыдатка-спойлерка на выбарах у далёкай мінуўшчыне, дэпутатка палаты прадстаўнікоў. У самыя такія суперліберальныя часы ёй дазволілі пасядзець у парламенце, прадстаўляе апазіцыю. Ну, то бок, гэта класічная такая схема, псеўдаапазіцыянер, які насамрэч адыгрывае, гуляе толькі на баку улады і адпрацоўвае наратывы, стварае ілюзію дэмакратыі. Вось гэта Ганна Канапацкая, калі хтосьці забыўся, хаця, думаю, з маіх гледачоў все цудоўна памятаюць, хто яна такая. Ибо уже сейчас ощущается что-то не то и как-то все не очень туда. Но это еще поправимо, пишет Ганна Канапацкая у своим фейсбуку. Сперва наши скомканные извинения непонятно перед кем, непонятно за что. Затем 1,5 суток неопределенности темы дрона по автобусу с нашими детьми. А сейчас молчанка по ретрансляторам. Погасили, не погасили. Представляю, какие унижения пролились в закрытке. Может, не стоит заниматься ерундой в ожидании, когда по нам начнут бить, а объявить частичное военное положение и открытую общую мобилизацию, и для начала в помощь нашей 60-тысячной армии призвать 300 тысяч имеющегося мобилизационного резерва военнообязанных, а после добавить к ним еще столько же вторым этапом в территориальную оборону военнопригодных, доведя численность штыков в обороне до 7-8% населения. Мобилизация перед лицом экзистенциальной угрозы для народа и государства, понятно всем, является сильнейшим моральным триггером и спишет все, даже многое из предыдущего, что при иных обстоятельствах необнуляемо. Иосифа Виссарионовича в память. То бок Канапацкая
плюе ў Лукашэнку. Я тут яшчэ не ўсё працытавал, яна там яшчэ і са Страусам яго параўноўвае, які выставіў філейную часть на абазрэнне ўсяго свету, так? І дае парады на ўзроўні вайсковага эксперта. Глядзіце, якая у нас, аказваецца, дасведчаная асоба ў вайсковай справе. Нават ведае, колькі адсоткаў насельніцтва трэба мабілізаваць і якія мусяць быць этапы мабілізацыі. Цікава, да? Адкуль такая дасведчанасць у гэтай тэме, і раптам яна лічыць сябе ў праве, значыцца, такой тэрміналогіяй карыстацца. Яшчэ узгадывае Іосіфа Віссаріоновича, да? Такая у нас апозіцыянерка. Ну, канешне, зноў жа, хто такая Канапацкая? Улічвайце, што ўсё гэта яна піша, знаходзячыся ў Беларусі. Гэта раз. Па-другое, яна дачка доларавага мільянера, які таксама жыве в Беларусі і нармальна робіць бізнес у Беларусі. Ну, тут усё зразумела, нічога не трэба тлумачыць, гэта крэатура ўладаў, і чалавек цалкам залежны ад уладаў. Заканамернае пытанне, што яна сабе дазваляе? Клеваць Лукашэнку, які яе вырасціў, які назначыў ёй ролю. Чаму яна гэта робіць? Я мяркую, гэта замова Расіі. Наратыў ейны абсалютна відавочны. Давай-ка мабілізуйся, давай мабілізацыю і цісні на Украіну. Нават не абавязкова нападаць, проста зрабі мабілізацыю, каб Украіна была вымушаная адцягваць сваю увагу на паўночную мяжу, так? І рабі, што табе гавораць. Наратывы абсалютна пуцінскія. У меня няма прамых доказаў сувязі з Канапацкай з ГРУ ці ФСБ. Пакуль няма. Але я не магу інакш патлумачыць ейны заклік да мабілізацыі. Беларусам гэта не трэба, Лукашэнке гэта таксама не трэба. Каму гэта трэба? Толькі Пуціну. І тое, што яна так смела накаціла на Луку, таксама ускосна гаворыць аб тым, што хутчэй за ўсё яна адчувае за сабой дах. Яе прыкрываюць, то бок. Любы іншы чалавек, просто смертны, калі такой, в такім духу, як яна выкажацца пра Лукашэнку, Страус, там філейныя часткі і ўсё астатняе, просто сядзе ў турму. І таксама цікавая такая рэч адбылася. Было зліта праўладным тэлеграм-каналам Ёж расійскім відэа з Рыжынковым, нібыта, які сядзіць у машыне і дамаўляецца з нейкімі замежнымі не замежнымі, нейкім са сваім там сябрам, датычна здзелкі з амерыканцамі, усе выдаткі за якую ім аплацяць усходняя суседка, маецца на ўвазе Расія. Цікава, што відэа мае ўсе прызнакі фейка, яно вельмі непераканаўчае. Давайце яго паглядзім. Напэўна, у кожнага з вас... Стоп. Не паглядзім, таму што я забыўся яго загрузіць у ОБС. Ну, неважна. Я вам тады апішу. На відэа, значыцца, сядзіць Рыжынкоў, чорна-белыя здымкі. Не бачна нават ягоны твар, ён толькі бачны прыблізна па шею, а то і па грудзі. І ён вось это вот гаворыць, і все это так ненатуральна, як быццам реально па скрыпце гаворыць, так? У яго самае цікавае, што ягоныя словы не супадаюць з жестыкуляцыяй. І на нашай ніве нават напісана, што гаворка сама, мова не ўласцівая для Рыжынкова, то бок ні інтанацыі, ні вымаўлення, ні ўсё астатняе. Все прызнакі фейка. Гэта і вельмі можа быць фейк, чаму я вам скажу крыху пазней. Ну... І чацвёртая частка спецаперацый, так. Ну, ладно, такім чынам мы маем спецаперацыю, 3 паслядоўныя крокі, 3, як мінімум, мы можам налічыць, па ўцягванні Лукашэнка вайну. Першы – гэта недаўні удар па аўтобусе. Мэта – абазліць грамадства супраць Украіны. Так, і яна, не ведаю, у нейкай ступені была выкананая, таму што не ўсе даходзяць да незалежных крыніцаў інфармацыі. Другая – это заява Канапацкай. Мэта укусіць Лукашэнку, паказаць, што мы табе, калі што, замену знойдзем. Мы можам, вось, нашы людзі могуць гаварыць тое, што не дазволена іншым, і ты нічога з гэтым не зробіш. І вось трэцяе, гэта зліў відэа з Рыжынковым. Хутчэй за ўсё відэа фейкавае, і мэта ягоная паказаць вышэйшым чыноўнікам, што вы ўсе пад калпаком Расіі, што КДБ вас не абароніць нават ад сачэння. І думайце поэтому, каму захоўваць лаяльнасць. Калі мы нават Рыжынкова можам здымаць на відэа і паказваць, то думайце самі, рабіце высновы. І вось пра чацвёртую частку спецаперацыі, меркаваную,
актывізаваліся апазіцыянеры ў міграцыі, якія пачалі казаць, што ціск на Лукашэнку, значыцца, шкодны для Беларусі. Што вось калі па рэтрансляторах будуць нанесеныя удары, то гэта будзе добра для Украіны, але вось для Беларусі гэта будзе дрэнна. Што Украіне ўвогуле не патрэбная дэмакратыя ў Беларусі, таму што это толькі наша справа, а украінцам-то па вялікім рахунку нас плюваць. Дагаварыліся ўжо да таго, што заклікаюць слухаць Рыбакова, гэта прадстаўнік УАН ад Беларусі, і гавораць, што няма доказаў прямога саўдзелу Беларусі ў вайне. Гавораць, это асобныя адзінкі з беларускага дэмакратычнага руху за мяжой. Гэта дзіка чуць, мне это просто дзіка чуць, і ўсе маё кола зносінаў практычна гэтаму абурылася. Добрыя пасты напісалі Эдуард Пальшыц, Владзімір Жыгар, яшчэ шмат хто. Гэта ўсё супярэчыць здароваму сэнсу і элементарнай чалавечай, агульнай чалавечай справядлівасці і маралі. Па-першае, увесь свет прызнаў Беларусю агрэсарам. Што значыцца не мае доказаў? Доказы гэта пастаўка зброі, пастаўка амуніцыі, тэхнічных сродкаў, ремонт тэхнікі. Гэта ўсё ўжо 100 разоў пералапачана і перакапана. Так дзеля чаго тады супраць Беларусі санкцыі былі ўведзены, як не за гэта? Чаму ўводзяць санкцыі заўсёды сінхронна супраць Расіі і Беларусі? Гэта лячэнне акупантаў расійскіх падчас уварвання. Дазволы спрыяння збору грошаў на СВО, так называемая. Праваслаўная царква гэтым займаецца, калі хто не ведае. Дазвол вербоўкі наёмнікаў на СВО на сваёй тэрыторыі. Гэта пастаўка тавараў у акупаванай вобласці, пастаўкі паліва. Усіх адрасую на канал Белпол, глядзіце там все гэта ёсць. Да нядаўняга часу яшчэ і рэтрансляторы працавалі, якія наўпрост дапамагалі забіваць больш украінцаў. Гэта што, называецца, няма доказаў саўдзелу ў агрэсіі? Гэта чалавек, які гэта сказаў, не апошні чалавек у апазіцыйнай тусе, не ведаю. Сорамна яму мусіць быць. Чаму яму дагэтуль не сорамна, мне незразумела. Чаму Украіна не зацікаўленая ў дэмакратыю Беларусі? Якраз такі яна і зацікаўленая найбольшым чынам, таму што дэмакратычны ўрад гэта стабільны ўрад, гэта адказны ўрад. Любы дэмакратычны ўрад у Беларусі гэта будзе праеўрапейскі ўрад. Менавіта таму Пуцін не хоча ніякім чынам дапусціць дэмакратычнага ўраду Беларусі, таму што гэты ўрад вельмі хутка павернецца ў бок Еўропы. Украіна аўтаматычна зацікаўлена ў дэмакратыі ў Беларусі, таму што мы тады будзем размаўляць на адных мовах. Адносіны між нашымі краінамі палепшацца і не будзе дакладна ніякай агрэсіі з боку Беларусі ў Украіну. Украіна кроўна гэтым зацікаўленая. Можа не таму, што украінцы такія ідэалісты і любяць усіх і гатовыя за беларусаў там скласці галаву. Не гатовыя, но это ім карысна, разумееце, это іхняя выгада. Перамога Украіны гэта ўвогуле равно перамога ў Беларусі. Таму нам все трэба рабіць для перамогі Беларусі, для свабоды Беларусі. А гэта і ёсць дапамагаць Украіне. Разумееце, аб чым я кажу? Аўтаматычна перамога Украіны будзе азначаць каласальнае вакно мажлівасцяў для Беларусі, для таго, каб нам здабыць свабоды. Я не ведаю, чаму на 5-й год вайны гэта трэба тлумачыць. Таму паўтараць наратывы беларускай прапаганды пра тое, што не трэба уцягваць Беларусь у вайну, гэта, па-моему, дзіка, таму што Беларусь ужо уцягнутая ў вайну. Розніца толькі ў том, што яна уцягнутая не прама сваімі узброенымі сіламі, а ўскосна сваёй эканомікай, міжнароднымі, сваёй дыпламатыяй, міжнародным уплывам і гэтак далей. І ведаеце, калі вось гэтыя людзі з дэмакратычнага лагеру такое кажуць, мне вельмі хочацца верыць, што яны кажуць гэта па прычыне сваіх асабістых поглядаў, што яны рэальна так думаюць у рэальнасці. То бок яны не разумеюць да канца, як працуе палітыка, памыляюцца, што яны не разумеюць, што такое лукашэнкаўскі рэжым, якімі шляхамі рухаецца гісторыя, што яны не разумеюць, што такое рускі мір і РФ. А таго, што мне падаецца, гэта адно з самых верагодных тлумачэнняў, што яны не хочуць разбурыць у тую камфортную для сябе абстаноўку, якой яны зараз знаходзяцца. Глядзіце, яны зараз сядзяць за мяжой. Усё понятна, зразумела. Там Лука, там Расія, там Украіна, і, здаецца, статус-кво, яны ўжо занялі ў сябе месца ў гэтым статусе-кво. Але як толькі мяняецца гэты баланс, той ці іншы бок, неважна, яны адчуваюць адразу трывогу,
адразу губляецца стабільнасць для іх, і іхняе становішча робіцца непэўным. Але прабачце, любыя гістарычныя зрухі гэта заўсёды трывога, заўсёды непэўнасць. Так было і так будзе. Як вы хочаце разбіць яйка, зрабіць яешню, не разбіўшы яйка, разумееце? Это заўсёды злом прывычных патэрнаў і камфорту вашага штодзённага жыцця. 20-й год, калі мы пачыналі пратэсты, што мы ведалі, што так адбудзецца? Я што ведаў, што я падвергнуся катаваннямі, 5 год адсіжу і буду праз 6 год сидзець тут у Вільні, вымушана ў міграцыі, а моя краіна будзе вообще в полной дупе, прабачце. Я это не ведаў, ніхто не ведаў, што закончыцца такім трэшам. Здагадвацца маглі, разумець маглі, але на той момант ніхто ў гэта не верыў до конца. І што это значыш? Нам не трэба было пачынаць? Можа, не трэба было пратэставаць супраць скрадзеных выбараў, не трэба было пратэставаць супраць гвалту 8-9 жніўня, не трэба было выходзіць на маршы? Так хіба? Не, сябры, гісторыя нікому нічога не абяцае. І заўсёды любыя нашыя рухі з самымі лепшымі інтэнцыямі могуць скончыцца кепска, могуць скончыцца дыскамфортам. Усё можа быць, рэальна можа адбыцца так, што будзе горш для Беларусі. Але і не рабіць гэтага мы не можам. Нам проста не можам. Мы не можам не падтрымаць Украіну. Потому што на ейным баку добро. І ведаеце, нават па-хрысціянскі ў Бібліі кажуць, што рабіць папраўку на зло – гэта грэх. Не можна рабіць папраўку, а раптам, вот я не буду зараз рабіць добрае, потому што раптам стане горш. Не, ты должен у кожны момант свайго жыцця рабіць найлепшае, добрае, што ты можаш тут і зараз. А ў нашым выпадку падтрымліваць Украіну – гэта і есть найлепшае, найдабрэйшае, што мы можам рабіць. Я не ведаю яшчэ, як гэта растлумачыць. Таму што гэтыя людзі, яны, відаць, думаюць, што можна прыйсці да лепшага жыцця і выратаваць нашу краіну ад акупацыі, седзячы надалей у утульных кабінетах, толькі ездзячы па замежных паездках і ніяк нічым не рызыкуючы, ні сабой, ні іншымі. Ездзіць у паездкі па замежніках, гэта трэба, гэта важна, але прабачце, аднім гэтым вы не выратуеце. Без рызыкі вы ніколі нічога не зробіце. Вось і ўсё. І, канешне, я хацеў бы думаць, што толькі з гэтых прычын яны займаюць такую непрыгожую пазіцыю, што яны паўтараюць расійскія і беларускія найперш наратывы прапаганды. Але ў мяне няма ўпэўненасці ў тым, што яны это робяць па сваёй ініцыятыве. Прынамсі, што да некаторых асобаў. Я не буду называць іхнія імёны. Большасць з гэтых людзей, хто зараз штурхаюць гэты наратывы беларускай прапаганды пра тое, што не надо вцягваць Беларусь в вайну, і ігнаруючы той факт, што мы даўно ўжо ў гэтай вайне дапамагаем агрэсару. Не мы, вядома, а беларускі рэжым. Большасць гэтых людзей ўжо даўно адзначыліся ў адбельванні рэжыму, прасоўванні прарасійскага парадку дня, пра Лукашэнку гаранта стабільнасці, пра тое, што можна адцягнуць Лукашэнку ад Расіі. Яны ўжо адзначыліся ў стварэнні скандалаў у дэмакратычных рухаў, у паліванні бруда ў дэмакратычных сілаў. Ёсць все аснаванні падазраваць, што некаторыя з гэтых людзей былі актывізаваныя сваімі куратарамі ў спецслужбах. Якраз у крытычны для Лукашэнкі момант, каб пачаць казаць, што не все так адназначна, і ўсімі сіламі разварочваць грамадскую думку у бок падтрымкі Лукашэнкі, бо Лукашэнка ў дукосе гарант незалежнасці. Ведаеце, я сам не люблю канспіралогію, я ніколі ні ў адрас каго не кідаюся абвінавачванні. Ты КДБшнік, ты агент, это любимая гульня ў беларускай апазіцыі. Таму я не кажу прямо, што вот эти все люди, не называю прозвішча, я толькі кажу, паколькі у меня няма 100% упэўненасці, што это людзі паводзяць сябе як агенты спецслужбаў беларускіх. Іхняе дзеянне аб'ектыўна карыснае беларускім спецслужбам. На гэтым мы і спынімся. Пакуль што. У чаціку цішына, 43 чалавекі глядзяць, вітаю ўсіх, хто далучыўся. Зараз мы перайдзем да разгляду далейшых крокаў Лукашэнкі і Пуціна у сувязі з гэтай сітуацыяй. А перад гэтым, сябры, я вас папрашу, калі ласка, калі вы хочаце падтрымаць маю працу, калі вы згодныя з тым, што я кажу, і калі вы хочаце, каб гэта пачула больш людзей, калі ласка, задонатьце мне. Калі ласка, станьце рэгулярным данацерам, патронам. У версіі вы можете пабачыць адрес майго патрыёна.
абярыце там любы тайр для падтрымкі 5 еўра, 10 еўра, неважна, столькі колькі можаце, каб я, маючы бюджэт рэгулярны, мог планаваць сваю дзейнасць і пашырацца. Альбо можаце зрабіць аднаразовы донат. Донацеры з Беларусі біткоін, USDT, і все пабачыце ў апісанні. Прабачце, вельмі горача. А донацеры з краінаў еўразвязу, карыстайцеся PayPal і ўсім астатнім, все зноў жа пабачыце ў апісанні. Ваша падтрымка мне вельмі важна, сур'ёзна гэта кажу, і аграмадна дзякуй тым, хто ўжо мяне падтрымлівае. Далейшыя крокі. Што будзе рабіць Лукашенка? Ну, я думаю, ён працягне такія клоунскія жэсты, кшталту дазволу збіраць грыбы на памежных тэрыторыях. То бок ён, калі хто не бачыў, выдаў загад, які дазволіў украінцам збіраць грыбы, ягады ў беларускіх памежных тэрыторыях. Вот это вот іхні такі фейк пад назвай народная дыпламатыя. Яны думаюць так, палітычныя эліты з намі ніяк, то мы зараз сярод простага народа ў вакууме вот это вот заваюем папулярнасць, пакажам, што глядзіце мы, якія мы добрыя, адкрытыя, гэта толькі вашыя лідары з намі ваююць і варагуюць, а мы-то насамрэч вось к простаму народу з усёй душой. Гэта чыста савецкая такая прапагандысцкая фішачка, якая ўвогуле уласцівая для Лукашэнкі, а адсюль жа гэтыя шматлікія вандроўкі латвійцаў, літоўцаў у Беларусь, ну ўжо это лавачку гэтую прыкрылі, а тое ездзілі, ім паказвалі камунарку, паказвалі нашы чыстыя вуліцы, яны вярталіся і казалі: якая дыктатура, у іх там такія чыстыя вуліцы, такія смачныя цукеркі, так все прыгожа, квітнее. Ну што, а какая дыктатура, аб чым вы гаворыце? Як быццам пры Гітлеры ў Германіі не было чыстых вуліц і не было да часу добрай прамысловасці і смачных цукерак. Ну, агідна. Гэта ўсё зараз не ведаю, каго. Конечно, это абмежаваны эфект можа мець пэўны на простых людзей, неабазнаных, недалёкіх, з невысокай адукацыяй, але я думаю, з украінцамі гэта дакладна, асабліва ў прыгранічных раёнах, не спрацуе, якія памятаюць, як над німі з тэрыторыі Беларусі леталі шахеды і ракеты ў бок іхніх гарадоў. Тым не менш, я думаю, ён працягне такія безглуздыя жэсты рабіць. Мажліва, ён скамандуе паменшыць градус антыукраінскай прапаганды па тэлебачанні. Гэта было б не дрэнна насамрэч, для нас у тым ліку. Будуць працягваць заявы: мы все за мир, мы против войны. Мажліва, заявіць, што хоча нават паставіць гуманітарную дапамогу украінцам, простым людзям, зноў жа, конечно ж, простым людзям. Абсалютна не варта выключаць далейшых прабачэнняў перад Зеленскім, так бок ён будзе ахвяраваць тым, чым можа на дадзены момент ахвяраваць, гэта сваім гонарам. Прабачэнні яму нічога не каштуюць, акрамя іміджу на міжнароднай арэне, які ў яго і так вельмі моцна сапсаваны. Працягнуцца такія сімвалічныя крокі. Я лічу, ён будзе старацца да апошняга сядзець на двух стулах, таму што перасаджвацца на адзін з гэтых стулаў для яго будзе раўно смерці палітычнай, як мінімум. Які стул ён урэшце рэшт выбераць і на який бок пераметнецца, я сам не ведаю. Я думаю, ён і сам гэтага не ведае да апошняй хвіліны. Хаця зразумела, што ментальна, культурна ён бліжэй да Пуціна, і ён, напэўна, будзе з Пуціним не до конца, но вельмі доўга, але ж багну у бездань з ім ён таксама не хоча ныраць, правда? Паміраць з ім ён таксама не хоча, ён не дурань, бачыць, да чаго ўсё ідзе. Таму я не ведаю пакуль, якую лінію ён прыме. Я думаю, ён сам, паўтаруся, гэтага не ведае, будзе глядзець па сітуацыі. Я толькі кажу, што вось у бліжэйшы час дакладна час працягнуцца вось такія вось сімвалічныя крокі. Што да Пуціна? Я думаю, ён працягне працаваць найперш закуліснымі метадамі. Прамога клінча ў СМІ між расійскай элітай, беларускай элітай хутчэй за ўсё не будзе, бо ім важна захоўваць бачнасць, што у РФ ёсць саюзнік, што Беларусія наша, она с намі, таму што у РФ вельмі туга з саюзнікамі, і гэта вельмі важны пункт расійскай прапаганды, працягваць паказваць, што ўвесь мір за нас, Індія з намі, Кітай з намі. Неважна, што гэта не зусім так, ці зусім не так, але што да Паўночнай Карэі і Беларусі яны будуць да канца ствараць карцінку, што Беларусія з намі. Поэтому не варта чакаць, што хтосьці пачне ў прамым эфіры з сур'ёзных, я маю на ўвазе, расійскіх палітыкаў, функцыянераў засіраць Лукашэнку, і Пуцін пагатоў. Актывізуецца піддывановая гульня з атачэннем Лукашэнкі. Мажліва, будзе дадзеная каманда ФАС агентуры РФ унутры Беларусі.
нейкім публічным асобам, ось як Канапацкая, нейкім селебрыці, мажліва, нават некаторым чыноўнікам крытыкаваць Лукашэнку. У межах дазволенага штосьці такое цалкам можа здарыцца. Будуць паказваць усялякімі чынамі, што калі што ў нас ёсць кім цябе замяніць. А горшы сцэнар гэта тое, што мажлівая правакацыя кшталту той, што была з аўтобусам унутры Беларусі ці, што яшчэ больш верагодна, у РФ. Забіць нейкую публічную асобу беларускую, зноў жа нейкую селебрыці, і скінуць все на украінцаў. Можа такое Пуцін зрабіць? Лёгка. Ён сваіх грамадзян у такіх замесах перабіў тучу. Чаму б гэта не зрабіць яму і з беларусамі? Не бачу ніводнай нагоды. Таму вось па такіх рэйках, я думаю, будзе ў кароткатэрміновай перспектыве рухацца сітуацыя. Зараз хацеў бы пачытаць вашы меркаванні. Так, Александр Новік, вітаю, шановне гаспадарства, вітаем. Што два дзеды абмяркоўваюць на Валдаі і ці вернецца Сенепалы ў Мінск? Я думаю, што вернецца з інструкцыямі, а пасля чаго працягне дзейнічаць надалей па сваім сцэнары. Вось, што яны абмяркоўваюць, я сказаць не магу, але магу сказаць з упэўненасцю, што Лукашенко завярае Пуціну ў сваёй адданасці. У тым, што ён не збіраецца яму здрадзіць. Неяк так. Такое маё меркаванне. Так, 52 чалавекі глядзіць, сябры, вялікія дзякуй усім, хто далучыўся. Пераглядайце гэты стрым запісу, хто пазней прыйшоў. Хачу вам нагадаць, што б гэтыя ўсе дзеды не абмяркоўвалі ў сябе у Валдаі, ці ў Маскве, ці дзе б то ні было яшчэ, наш лёс у нашых руках. Ніколі аб гэтым не забывайцеся. Яны не могуць абраць наш лёс за нас, яны не могуць вырашыць за нас. Толькі калектыўнымі дзеяннямі беларусаў, калектыўнымі дзеяннямі крытычнай масы свядомых людзей робіцца гісторыя. Таму давайце будзем гэтай свядомай крытычнай масай, як мы гэта зрабілі ў 2020 годзе. Я разумею, што зараз сітуацыя іншая, няма таго натхнення. Многія прайшлі праз рэпрэсіі, многія зневерыліся, таму што бачаць, што ў дэмакратычных сілах не лепшае становішча. Многія былі не раз і не два разу верыліся, даверыліся камусь і былі расчараваныя, падманутыя. Гэта ўсё прыйдзецца пакінуць, сябры, бо іншай краіны ў нас няма, іншага народу ў нас няма. Пры ўсёй маёй павазе да іншых еўрапейскіх краінаў, тут мы ўсё ж такі госці. Давайце адваёўваць нашу краіну назад, і ў нас гэта абавязкова атрымаецца. Калі вы хочаце пачуць, што менавіта трэба рабіць для адваявання нашай краіны назад, то гэта, канешне, падрыхтоўка сябе, падрыхтоўка сваіх грамадскіх інстытутаў і сваёй асобы да таго вакна мажлівасцяў, якое нам адкрыецца. Мы не абіраем, калі яно адкрыецца, але мы абіраем, у якім стане мы да яго падыдзем. У каментарах да гэтага відэа і у апісанні я скіну абавязкова сваё відэа 5 крокаў да перамогі, якое я запісаў не так даўно. Паглядзіце яго ўсе, хто шукае зараз шляхі, куды прыкласці сябе, як нам наблізіць нашу перамогу. Яшчэ раз дзякую вам, аграмадны сябры, хто далучыўся. Калі вам блізка тое, што я кажу, не забывайцеся данаціць, гэта моцная падтрымка для мяне, і гэта залог таго, што нашае слова будзе пачутае яшчэ далей. Калі ласка, паважайце друг друга, адзін аднаго, сябры беларусы. Любіце адзін аднаго, прабачайце адзін аднаго і гартуйцеся, працуйце над сабой штодзённа і памятайце, што зло не назаўжды, мы абавязкова пераможам і ўсё будзе добра. Жыве Беларусь!